Раней я ўжо казаў пра тое, што нашы землі былі адным з цэнтраў выдатнага медаварення. А гэтым разам мне трапіўся незвычайны трактат 17 стагоддзя пра фінансы ды падаткі, аўтарам якога быў нямецкі юрыст Каспар Клок. Ну і піша Каспар, што мёд ды воз гэта сур'ёзная дапамога дзеля казны, і ў прыклад прыводзіць караля Рэч Паспалітай, які рабіў вялікія грошы як на мёдзе ды воску, так і на пітных мядах, якія варылі з хмелем ды спецыямі, а таксама з даданнем соку дзікіх яблыкаў. Аднак, акрамя практычных аспектаў, аўтар распавядае дзівосныя гісторыі, звязаныя з мядовымі запасамі нашага рэгіёна. Каспар піша, што ў нас так шмат жыве пчол, што тыя запаўняюць полыя дуплы вялізных дрэў мёдам, стварае тым самым мядовыя пасткі. Ну і ў прыклад прыводзіць апавяданне з 16 стагоддзя рымскага медыка Паўла Джовія. І вось ён, Паўла, паведамляе, што нейкі Дзімітры, пасол Рыме з нашых краёў, звычайна распавядаў, выключаючы ўсеагульны смех у слухачоў, гісторыю пра селяніна, які ў пошуках мёду залез у вялікае такое полае дрэва, напоўнена мёдам, ну ды праваліўся амаль па самыя грудзі і вылезці не можа. Двое сутак ён так падтрымліваў жыццё выключна мёдам, бо яго крыкі аб дапамозе ў лясной глушы не дасягалі слыху мінакоў. Урэшце рэшт, страціўшы надзею, ён быў выратаваны велізарнай медведзіцай, якая выпадкова залезла ў тое ж дрэва, каб паласавацца мёдам, ну і засунула лапу ў дупло, каб чарпануць мятку, а мужчына схапіў яе за гэту лапу, ну медведзіца спужалася, ды выдзернула яго з гэтай пасткі. Вось такая вось гісторыя.